прафесійны вайсковец, афіцэр з баявым вопытам. У чыне падпалкоўніка скончыў кар'еру ў расійскай арміі, ваяваў у Крымскай вайне. І патрыёт, несумненна прыняў удзел у паўстанні. І гэта было вельмі важна, это быў каштоўны кадр для паўстанцаў. Баявы афіцэр з вялікім досведам. Як прафесійны вайсковец, ён, напэўна, лепш за ўсіх разумеў усю складанасць барацьбы супраць агромністай расійскай імперыі. Разумеў, што шансаў перамагчы няшмат. Але калі паўстанне распачалося, прысягнуў яму на вернасць і да канца не здрадзіў абранаму шляху. Рамуальд Траўгуд нарадзіўся на Берасцейшчыне ў 1826 годзе у сям'і незаможнага шляхціча. Ягоны род паходзіў з Саксоніі, а ў Рэчы Паспалітай асеў у 18 стагоддзі. Дзед Рамуальда Якуб нават браў актыўны ўдзел у паўстанні Тадэвуша Касцюшкі. Выдатна скончыўшы Свіслацкую гімназію, юнак спрабуе паступіць у Петербургскую інжынерную акадэмію. Аднак яму няшчасціць, і 19-гадовы Рамуальд Траўгуд вырашае пайсці ў вайсковую вучэльню. Калі вы патрапіце у горад Свіслач на беларуска-польскай мяжы, не забудзьцеся наведаць будынак, дзе размяшчалася гімназія, у якой калісьці вучыўся Рамуальд Траўгуд, а пасля яго, дарэчы, і Канстанцін Каліновскі. Вас будзе чакаць вялікая неспадзяванка. У Свіслацкім сквере помнік Траўгуду усталяваны побач з помнікам Леніну. З другого боку, зусім побач ад свайго баявога пабраціма Рамуальда, помнік Кастусю Каліновскаму. Відаць, мясцовым уладам такая канцэнтрацыя помнікаў паўстанцкім правадарам побач з правадаром сусветнага пралетарыяту падалася небяспечнай. І ўжо пры канцы 20-го стагоддзя да гэтых трох помнікаў дадаўся адноўлены помнік Іосіфу Сталіну. Ваенны лёс Траўгуда расцягнуўся амаль на 2 дзесяцігоддзі. Спачатку была служба ў сапёрным батальёне пад Варшавай, потым у Венгрыі і Дунайскім княстве. Рамуальд Траўгуд браў удзел і ў Крымскай вайне 1854 года. У 1862 годзе у чыне падпалкоўніка Рамуальд Траўгуд сыходзіць у адстаўку. Былы вайсковец пасаліўся ў маёнтку Востраў, што на Палесе. Спакойнае і размеранае жыццё скончылася праз паўгады разам з навіной пра пачатак антырасейскага паўстання. Як былы прафесійны вайсковец і баявы афіцэр, Рамуальд Траўгуд добра разумеў, перамагчы расійскую імперыю такімі малымі сіламі немагчыма. Аднак, калі да яго звярнуліся з просьбай адчоліць паўстанне на Кобрыншчыне, ён пагадзіўся. Кобрынскі паўстанскі атрад пад кіраўніцтвам Рамуальда Траўгуда налічваў каля 160 чалавек. Маючы пад сваім ачолам людзей, якія ніколі не трымалі ў руках зброю, Траўгуд здолеў арганізаваць цалкам баяздольнае вайсковае фармаванне. Тройчы ягоныя паўстанцы перамагалі ў сутычках з царскімі карнымі атрадамі, а ў чэрвені 1863 года быў здзейснены рэйд на Піншчыну і паўночную Валынь. Аднак увесь час шчасціць паўстанцам не магло. Неўзабаве атрад быў амаль разбіты, а ягоны кіраўнік толькі цудам не трапіў у палон. А падчас баёў у антопольскіх лесах Траўгуд быў цяжка паранены, і ў Петербург паляцела ўзрадаваная рэляцыя пра тое, што адзін з самых небяспечных паўстанцкіх камандзіраў забіты. Насамрэч, Траўгуд уратаваўся. Яму дапамагла паўстанцкая сувязная, будучая
польская письменница Эліза Ажешка. Под выглядам яе сваяка Траўгут у кареце здолеў дабрацца да Варшавы, дзе неўзабаве ўзначаліў патрыятычны варшаўскі паўстанскі урад і кіраўніцтва усім паўстаннем. Другога жніўня 1863 года нацыянальны ўрад надаў Рамуальду Траўгуту званне генерала, а ў кастрычніку Траўгут становіцца кіраўніком паўстанцкага ўрада. Узнікае такое пытанне. Траўгут пераняў кіраўніцтва, згадзіўся быць дыктатарам фактычным паўстання у той час, калі было ясна, што яно ўжо хіліцца да паразы, што расійская рэгулярная армія, конечно, пераможа. Ён жа быў рэалістам, ён ж быў прафесійным вайскоўцам. Няўжо не разумеў, што ён увязваецца ў безнадзейную справу. А ён на тое выглядае, што верыў у перамогу. Пра гэта сведчыць тая энергія, з якой ён кінуўся рэарганізоўваць паўстанцкія сілы і ствараць новую сітуацыю ў краіне. Ён меў рэальнае спадзяванне, па-першае, на дапамогу Францыі. Была такая ситуация, что могла зноў выбухнуць вайна франка-расійская. Акрамя таго, ён спадзяваўся прыцягнуць да паўстання то, што я казаў раней, сялянаў. Ён нават стварыў такія военно-палявыя суды, якія мелі задачай перадаваць сялянам зямлю адразу, без всякага выкупу. Это самае важнае пытанне, якое турбавала ўсё сялянства Белой Рэчы Паспалітай. Ці дадуць зямлю? Это найважнейшая каштоўнасць. І калі б яны рэальна эту зямлю атрымалі і паверылі, што это зямля іх, яны, канешне, у паўстанне пайшлі. На жаль, не паспеў. Траўгут это все ажыццявіць. Нягледзячы на тое, што да канца года паўстанне было фактычна задушана, Рамуальд Траўгут не плануе спыняць барацьбу. Выйсце генерал бачыць у рэарганізацыі паўстанцкіх сілаў ды пашырэнні сацыяльнай базы ўзброенага змагання. Аднак ажыццявіць усе планы ён не паспеў. У сакавіку 1864 года Рамуальд Траўгут быў схоплены. Як і ў выпадку з Кастусём Каліноўскім, ягонае месцазнаходжанне выдаў царскім карнікам здраднік. Як Каліноўскі, Траўгут быў павешаны, але не ў Вільні, а ў варшаўскай цытадэлі. І звяртаю ўвагу на тое, што не расстралялі, як належала афіцэру. Все-таки быў афіцэр расійскай арміі, але гэта намераны такі прысуд, нібы такая кара, якая прыніжае чалавека. Яго проста павесілі. Тут расейцы намерана спрабавалі, сказаць, паніжыць годнасць гэтага чалавека. Але ім гэта не ўдалося. Пасля страты ягоны маёнтак востраў быў спалены, але памяць пра паўстанцкага генерала, што ахвяраваў сабой у барацьбе за вызваленне айчыны, засталася. У Свістычы, дзе ён калісьці вучыўся, стаіць помнік слаўнаму сыну сваёй бацькавішчыны, змагару за яе незалежнасць Рамуальду Траўгуту.